Міколу Аўрамчыку ўжо за 90 гадоў, але ён не бачыць ніякай праблемы ў тым, каб дастаць з шафы старую добрую друкарскую машынку ды напстрыкаць маленькі ўрывак са знакамітага сказу пра Лысую гару. Менавіта на гэтай машынцы спадар Мікола перадрукоўваў рукапісы паэмы, якую яны калісьці пісалі разам з Гілевічам. Святоша праведнік Аўрамчык шмат нейкіх хлопцаў навалок. Яны яму не дом, а храмчык за тыдзень склалі да адлог. І гэтых хлопцаў невядомых ужо ўзаемна, без турбот, пасля ён адкрываў імёны у маладосці цэлы год. Мікола Аўрамчык даволі лёгка згаджаецца выйсці з менскай кватэры і сігануць на сваё лецішча на Лысай гары недалёка ад Менску, узняцца з дачкой Наталляй на самую вяршыню, здзівіцца, як усё зарасло, а таксама прачытаць адзін з вершаў, які ён так любіў пісаць на гэтай гары. Ніколі не думаў. Фактычна здзічэла ўсё тут. Калі вот чытаць любы верш, так уже трэба, каб для мяне ляжаў ён машынапісны тэкст. Каб раптам я забыўся, так я хутенька падглядзеў. А так, беларуская сасна. З кожнай штольні пахне беларускай, боровой смолистою сосной. Под землей проход незручный, вузкий, выглядая просекой лесной. Столь над узким вугольным забоем, подпирая стойка не одна. Некоторая з іх над тобою зарепіць, як гольнямі. Мы вяртаемся на лецішча і не ўтрымліваемся ад таго, каб ізноў пачаць абмяркоўваць сказ пра Лысую гару. Спадар Мікола зусім не ганарыцца гэтым творам. Ой-ой-ой, як падумаю, дык мяне жах апаноўвае. Раскаиваецеся, што напісалі? Да, памаль што і раскаюся хлопцаў за гэтых, якіх так зняважыў. Амаль што, лепш бы я табе скажу, лепш бы яе не было нават. Калі да Прокшылі ім даехаў, але ніхто не гараваў, а гул не хамкін, ён жа мехаў, адзін газетай кіраваў. Вот это Володя, прычым з якім я працаваў у Ліме пасля вайны адразу. Хлопец, якога я, так сказать, паважаю і люблю. І вот это, оказывается, вельмі Гілевічу трэба было, каб умазаць свайго браціка у Лім. Мікола Аўрамчык хоча выдаць кнігу, каб расказаць усю гісторыю стварэння сказу пра Лысую гару. Аднак Мікалай Яковлевіч не зусім уяўляе, як гэта зрабіць, бо прызнаецца, што ў цяперашняй сітуацыі з кнігавыданнем зусім не арыентуецца.